Зусім без рэха вайны, аднак на тыдні таксама не абышлося. Гаворка пра рэха другой усесветнай вайны. Не сакрэт, што ў лясах аршанскага і суседніх раёнаў рэгулярна ў сезон знаходзяць розныя набоі часоў той вайны. Сёлета, дарэчы, было яшчэ мала паведамленняў пра такія знаходкі. Тым не менш, у сярэдзіне тыдня каля вёскі Рэчкі Лёзнінскага раёну мясцовы жыхар, пайшоўшы ў грыбы, знайшоў 35 артылерыйскіх набояў, 3 мінамётныя міны, 14 патронаў і старую вінтоўку Мосіна. На месца давялося выклікаць сапёраў, якія сабралі ўсё і знішчылі. Яшчэ адно здарэнне давяло дзіця да лякарні на гэтым тыдні. У Талачынскім раёне ў вёсцы Каменнае Крывое загарэўся прыватны дом. У гэты час там знаходзілася цэлая сям'я з 3 чалавек. Жыхарам дома яшчэ пашанцавала, што дом быў абсталяваны пажарнай сігналізацыяй, і яны самі змаглі пачуць сірэну ды прачнуцца. Але ж зусім без траўмаў не абышлося. Мужчына і жанчына атрымалі апёкі, а іхняе дзіця атруцілася дымам. Хаця ўсе трое выжылі, сям'ю поўным складам накіравалі ў мясцовы шпіталь.